Прывітанне, сябры! Працягваем жывы эфір Белсату і зараз аналітычная праграма «Размова». З вами Віталь Цыганкоў. Апошні наскок беларускай афіцыйнай прапаганды на ботакс і бункер з празрыстым намёкам на Владзіміра Пуціна зноў прыцягнуў увагу да інфармацыйных войнаў. Чаму быў нанесены прапагандысцкі удар па расійскаму прэзідэнту? Якія ягоныя мэты? Якая ввогуле стратэгія ў беларускай афіцыйнай прапаганды? На што яны спадзяюцца? Чаму яны нават не спрабуюць пашырыць сваю аўдыторыю, а дрынаюць нават памяркоўных беларусаў, працуючы выключна на зацятых ідэйных ябацік. Пра гэта і іншае пагаворым сёння з нашым госцем. Гэта пісьменнік-публіцыст Севярын Квяткоўскі. Севярын, добрый вечар. Вітаю, гаспадарства. Дзякую, што далучыліся да нашай праграмы. Ну, давайте адразу і пачнем з гэтага наскоку, калі афіцыйны, так сказаць, прапагандыст называл аднаго палітыка, які сядзіць у бункеры з батоксам на твары, і як бы не будзем гаварыць хто, хаця все чамусьці падумалі на Владзіміра Пуціна. Па-вашаму, гэта быў разлічаны прапагандысцкі удар, справакаваны зверху, ці аддадзены загад зверху, ці можа быць, як некаторыя зараз спрабуюць патлумачыць, можа быць такая прыватная ініцыятыва гэтага канкрэтнага вядучага? Ну, мне падаецца, што хутчэй бліжэй да другой версіі, што хлопчыкі загуляліся, таму што ім далі поўны карт-бланш малаціць у эфір все, што заўгодна. І гэта такое рвенне. Таму што, відаць, яны не разумеюць проста, з кім гуляюцца в кошкі-мышкі, і хто там мышка, а хто там кошка. А чаму вы... Загуляліся. Чаму яны абратна... той же дзень, ці там праз дзень яны адкаталі абратна. Ну, але так, накірунак удару, калі там гэта заходнія палітыкі, это зразумела. Чаму яму галаву прыйшло куснуць самога Пуціна? А вы вот, Віталь, вельмі правільна ўжылі дзеяслоў куснуць. То есть фактычна прапагандысты цяперашнія, яны выконваюць ролю службовых сабак. Прабачце за грубасць, прыблізна так. То есть их задача ахоўваць гаспадара. Ім абсолютно все роўна. Захад, усход, поўнач, поўдзень. Ну і людзі вайшлі в азарт. Ну, Москва, як выглядае, адказала больш, скажем, вытанчана публікацыі сацыялагічных дадзеных ВЦИОМа. Гэта фактычна афіцыйная расійская сацыялагічная структура, якія раней былі сакрэтныя, зачыненыя, а зараз вось сталі, так сказаць, для ўсёй грамадскасці вядомыя. Па-вашаму, гэты абмен ударамі працягнецца, бо ўсё-такі напярэдадні 4 лістапада будзе гэтая сустрэча ці не, але падпісанне так званых дарожных мапаў? Зноў жа ж выкарыстаю вядомае параўнанне, там вядомую цытату пра слана і моську. То бок, разумееце, калі браць вядомых расійскіх прапагандыстаў, таксама не хочацца іх называць у эфіры, хто ведае, той ведае, а хто не ведае, то і не трэба. Гэта зусім іншы ўзровень уплыву на зусім іншы ўзровень аўдыторыі, па маштабах. А калі казаць ось пра гэтых з СТВ, з беларускага, двух, ці колькі там іх яшчэ, у Беларусі гэта 4% патэнцыйнай аўдыторыі. Гэта то, што я бачыў у сеціве, дадзеныя па вывучэнню ТВ беларускага, тэлевізіі беларускай. Крыху больш там ОНТ, там 10%. То есть, у прынцыпе, на беларускую аўдыторыю дзяржаўная прапаганда, калі ўплывае, то на самых такіх адданых, самых кансерватыўных людзей. Прычым не абавязкова, што яны падтрымліваюць Лукашэнку. Часта гэта людзі, якія проста баяцца пераменаў як такіх. А калі казаць пра расійскіх прапагандыстаў, то там же ж іншыя зусім грошы, іншыя маштабы, іншая аўдыторыя. Таму казаць пра абмен на роўных я бы не стаў.
Ну, тым не менш, цягам гісторыі беларуска-расійскіх адносінаў такія абмены ударамі былі, інфармацыйныя войны былі, нягледзячы на сапраўды розныя вагавыя катэгорыі. І раней як бы іх вёў сам Лукашенко, часцей за ўсё ён быў тым чалавекам, які казаў, а потым прапаганда ўжо падхоплівала. А цяпер, ну, відаць, ён не ў такой пазіцыі, каб самому вот то, што мы называем куснуць Пуціна. Вот тады гэта дазваляецца прапагандзе. Ну, ізноў жа, я паўтару сваю думку, што мы з вами зараз абмяркоўваем, ну, груба кажучы, дробных бесаў, да? То бок нават на ўзроўні беларускай прапаганды все роўно ёсць больш, ну, людзі з большай вагавай катэгорыі. І працуюць яны не на СТВ, да? Яны працуюць на ВНТ. Я думаю, што цяперашнія кіраўнікі беларускай дзяржаўнай ідэалогіі ў замешальніцтве. Таму што яны не могуць планаваць сваю працу больш, чым на дзень наперад. То есть, таму што яны залежаць ад рашэння свайго шэфа, самага галоўнага свайго. А што там у яго ў галаве, у настроях, і ёсць там логіка, няма логікі, яны не ведаюць. Таму яны кожны дзень прачынаюцца, і яны не ведаюць. То есть сёння яны з раніцы укусяць Пуціна, а пасля ўвечары ім давядзецца казаць, што не, это мы укусілі прэзідэнта ЗША. І так у іх кожны дзень. Таму, ну, не ведаю, можна набраць папкорна і сачыць, але я згодны з думкай шэрагу палітычных аглядальнікаў пра тое, што 4 лістапада нічога сур'ёзнага зноў не адбудзецца. То есть это такая вот гумка, якая цягнецца і будзе цягнуць. Вот вы сказали про гэтага гледача, і мне тут вспомнілася ў брежневскі час, сказали про Брежнева, вот по-русски таки был анекдот: «Все во имя человека, все во благо человека, и мы даже знаем этого человека». Так ось, в дадзеным выпадку Александр Лукашенко – это той адзіны слухач і глядач, на якого вони орієнтуються. Тобто, коли не говорить, це не значить, що їм треба ніяка аудиторія, а це значить, їм перш за все треба сподобатися цьому одному слухачу. Людзі працуюць, безумоўна. Ну, гэта, ведаеце, што гэта ўжо было заўважна, тое, што вы зараз сказалі, я згодны з вашым тэзісам. Гэта было заўважна яшчэ, відаць, з ліпеня мінулага году, 20-го. Тенденцыя. Ну, там, правда, яшчэ некаторыя слушна заўважалі, што дзяржпрапаганда яшчэ вліваецца ў вушы вайсковым, найперш тэрміновай службы, але, ну, іхным афіцэрам таксама. Таму што іх гэта все прымушаюць глядзець, і людзі знаходзяцца ў закрытай інфармацыйнай прасторы, вы же што забіралі мабільнікі, інтэрнэта няма. Ну, это такі дадатковы эфект. Але, ў прынцыпе, да, мы знаем этого человека. Для якога гэта все працуецца. Таму з іншага боку, я, напрыклад, ад дастаткова паважаных людзей, аналітыкаў некаторых чуў, што не заніжаеце значэнне прапаганды, яна все роўна працуе. Ну, яна працуе, ведаеце, яна мацуе самых адданых ужо мінуламу часу людзей. Ну, давайте про это поговорим. Вы называли особные лічбы особных каналаў, а ёсць дадзеныя, ну, дастаткова сур'ёзныя, социалагічныя па цэлым давер да дзяржаўнай журналістыкі. Ну, і апошні вот год-паўтары ён трымаецца 18-20%. Гэта людзей, якія адказваюць нават часам не вызначаючы канкрэтныя каналы, вот так. А в той час, як да незалежнай журналістыкі і да інтэрнэту давер нашмат большы. І вось калі яны бачаць гэтыя лічбы, я ўпэўнена, на это ведаюць, яны павінны бы, здавалось бы, мець задачу пашыраць гэту аўдыторыю, але не, сваёй грубай, сваёй вот такой зацятай прапагандай, як і вы сказалі, я сцвярджала, не сапраўды працуюць толькі на гэта вузкае кола самых зацятых ябацек. Чаму это робіцца? Яны бачаць, што там няма перспектывы ўжо? Ці вот у іх задача галоўная працаваць на ОМОН, а не на шырокія народныя масы? Я думаю, што яны не бачаць перспектывы. Гэта псіхалогія абкладзенай крэпасці. І не забывайце, што калі пачаліся пратэсты
ўжо на ўзроўні там 100 тысяч плюс толькі ў Менску. І калі яны выйшлі на ўзровень 50 населеных пунктаў па ўсёй Беларусі, Лукашенко звярнуўся да Пуціна з прапановай, каб той дапамог там сваімі ўнутранымі войскамі, якія зараз у іх называюцца Росгвардія. То есть уже тады не было даверу да ўсіх людзей у пагонах. Вось. І я не думаю, што ўсе людзі ў пагонах, якія займаюцца дапамогай, ну, рэпрэсіямі і все астатняе, што яны прямо уже все такія ідэйныя, і вось прямо, ну, іх просто свае рацыянальныя там нейкія інтарэсы. І ці працуе на іх вот эта вот прапаганда, я не ўпэўнены. Ну, ёсць, конечно, палковнік, як его там Крываносов, ці як его там, з Гомеля, гомельскі военком. Які передаваў заряд энергіі ад Лукашенка. Заряд бодрасці, да. Конечно, такія ёсць, іх шмат, і не трэба, ну, скажем, скідаць з рахункаў такіх людзей. Вось. Але я далёкі ад думкі, што гэтая прапаганда працуе прямо на ўсіх. Па-першае, яна вельмі тапорная. Па-першае, яна разлічаная на просто на нізкі ўзровень, ну, скажем так, людзей, ну, на людзей, які не здатныя самастойна аналізаваць інфармацыю, мякка кажучы. З іншага боку, я вам хочу сказаць, што мяне недавно уразілі лічбы па інтэрнетызацыі Беларусі. Выявілася, што ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе мы рванулі за апошнія 5 гадоў просто феерычна. Ад узросту 6 гадоў да 85 гадоў ахоп інтэрнетам 84%. То есть вы разумеете, что у нас телевизия практически не играет никакой роли, апроч забавляльной. У нас огроменная просто колькость людей користуються интернетом. И хочешь... Да, я разумею, что можно задурить головой про интернет, але коли человек користуется интернетом, это значит, что он умеет шукать хоть якую информацию. А человек, який користується тільки телевізором, не вміє нічого шукати. Ну, про це і казали соціологи. Тому я закругляю свою думку, що я прошу не перебольшувати значення ось цієї державної пропаганди. Яна у нас ну, ось у гэтым я ж кажу, іхні, ну, як бы, секрет, это не секрет, а то, что еще до 2020 года они были такие, ну, осторожные, там, мир, жвачка, ну, давайте все-таки вокруг президента объединаемся, давайте не будем там супраць яго, давайте жить дружно, умовно скажучи, наша агульная держава, суверенитет. А ну вось пасля 20-го яны з ланцуга сорваліся і в лексічным значэнні просто і па сэнсавым значэнні апусціліся да ўзроўню 37-го года, то бок сапраўды яны плюнулі на все астатнія 75-80% і працуюць на гэтыя 20%, которые могуць іх пачуць. Это вот, это, ну не то, что загадка, это, по-моему, такая стратегия, ну, калі яны плюнули, ну, мы, сапраўды, не здабудзем беларусаў ужо меркавання, не здабудзем сімпатыі, так будем хоть вещать, что хочем, оторвемся по полной, як азаронок. Я зразумеў, да, я не хотел называть гэтае прозвище, потому что, мне здаецца, это несчастный человек, по-моему, які просто не разумею свои там 26 и колькі гадоў, что праз 10 гадоў, там, 5 гадоў, 2 гады картина свету зменится, и что он будет далее рабіць. Але без привязки до конкретных особаў. Вось тое, што сорваліся і сталі агалтелымі прапагандысты, шмат хто параўноўваў з радою 1000 холмоў, пагоркаў. 1000 пагоркаў — гэта Руанда, это дзяржаўная рада, якое фактично кіравала забойством, не забойством, геноцидом этнічнай групы в Руанде. И это беспрецедентная рэч абсолютно, по-моему, в истории. Ну и вот гэтую дзяржпрапаганду таксама параўноўваюць і правильно робяць, потому что ну, оппонентаў, скажем, дзейнейшай фактычнай уладзе, оппонентов, вот, яны там шельмуюць так, что, ну, ідзе дегуманізацыя, да? Что з імі можна рабіць што заўгодна. А, але я, напрыклад, уяўляю сабе, што
отданные люди сучасной уладзе, это люди за 70, вёска, мястэчка. Ну и, конечно, силовики там, ну колькі іх там процентов, я не ведаю, от агульного насельніцтва. Забяры у іх зброю, и это будут просто звычайные малоцікавыя люди. Да, так вось, в адрозненне ад этой ситуации в Руанде, там все были молодые, сильные, яны забивали своих соседей. Гэта все, что могут зрабіць наши, ну, настучать праз телефон. Памятаете, вот это была опубликованная недавно мапа стукачоў. Ну, на амаль 10-миллионную краіну 3000 стукачоў, я лічу, что это мизерный процент. Так что и в гэтым плане я оптимист. Я хочу сказать, в якім плане я не оптимист пакуль. Вот это вот вялотекущие репрессии, да, вот недавно в Гомеле там позатрымлівали там сколько, 30 человек и примусили, ну просто за то, что они подписаны на телеграм-каналы там некие. Их не осудили, их просто примусили покаяться. И вот это вот волокита, такая тягучка, ты их зловили, там затрымали, там оштрафовали, там кого-то посадили, химию, не химию. Вот это вот будет, может тягнуться досить долго. Ну, вот тут я не оптимист. А наконт пропаганды я до этого серьезно не ставлюся. Это вот российцы приезжали, спробовали их научить, и не отрымалось. Распятого мальчика и съеденного снегира, як это было калісьці оккупации Донбасса, так, у них не отрымалось. Это не профессионализм. Дякую, Северин. Про тупики державной пропаганды мы говорили в эфире размовы с письменником Северином Квятковским. Программу для вас провел Виталий Цыганков. Заставайтесь с Белсатом.